Я знайшоў вожыка. Ці ён жывы? Спадзяюся, жывы. Я не ведаю, ці можна іх чапаць рукамі, ці нармальна гэта. Глядзіце, рухаецца. Значыць, жывы. Я ледзь на яго не наступіў. Уяўляеце, я такі гляджу, куды я, што гэта? А гэта вось і вожык. І ледзь не наступіў на вожыка. Ты жывы? Вожык, чаго ты не уцякаеш? Я бачыў польскія відэа, ты там уцякаеш. Вожык, чаму ты не уцякаеш? Ты спіш? Вожык. Ну ён, здаецца, жывы. Бачыце, дыхае? Зараз. Вы, мабыць, не бачыце, але ён дыхае. Вожык. Вожык. Добра, я дачаплюся. Вожык! Ты жывы? Так, а ёсць тут яшчэ вожыкі? Будзе наступнае відэа таксама пра гэтага вожыка.